Найбольш уражаючая рэч у людзях, якія вераць у тое, што зямля плоская, яна не ў тым, што яны мысляць нейкім архаічным чынам, таму што гістарычна людзі заўжды ведалі, што зямля круглая. Антычныя грэкі яшчэ ад 3 стагоддзя да нашай эры разумелі, што зямля круглая. Яны нават больш-менш дакладна вылічвалі яе дыяметр, гэта эратасфен быў, здаецца. І ў сярэднявеччы, нават раннім сярэднявеччы, усім больш-менш адукаваным людзям таксама было зразумела, што зямля круглая. У тым ліку, таму што яны абіралі сабе пэўныя аўтарытэты, і нават калі назіранні гэтых аўтарытэтаў супярэчылі іхніх асабістым назіранням, яны абіралі абапірацца на аўтарытэт. Іхні аўтарытэт былі грэкі, якія пісалі, што зямля круглая. І каб вы разумелі, адукаваны чалавек антычнасці ці сярэднявечча, ён па ўзроўні ведаў, ён не надта адрозніваецца ад чалавека, які скончыў нашу вышэйшую школу. То бок, так, ён значна больш развінуты, хутчэй за ўсё, у напрамку логікі, аргументацыі, але менавіта вось самі веды, яны не больш прасунутыя, чым у таго, хто скончыў нашу вышэйшую школу. І таму нават калі чалавек адукаваны сярэднявечча ці антычнасці нават лічыў бы, што зямля плоская, што так не было, ніхто адукаваны амаль у тыя часы так не лічыў, то іх можна было б выпраўдаць тым, што ў іх не было чыну спраўдзіць нейкія свае здагадкі, у іх не было спосабу, як гэта пераверыць. У нас ёсць. Але людзі, у якіх узровень ведаў вышэйшы тэарэтычна, чым у гэтых людзей з мінулага, нават найлепшых, яны чамусьці дабравольна абіраюць шызу.